хрещення, Боже всім благословення. Щедрик, щедрик, щедровика, прилетіла ластовойка, стала вона шепетати, Господара викликати. Вялікае славянскае свята, дзе пануе чараўніцтва, здараюцца цуды, гучыць шчыры смех, запальваецца радасць у вачах. Дзівосная імпрэза шанавання самабытных традыцый мінулага жыве і да гэтай пары. У кожнай краіны, у кожнага творчага калектыва свае непаўторныя віншаванні і каларытныя выступленні, але ж ёсць тое, што аб'ядноўвае ўсіх. Любоў да народнага мастацтва і памяць пра культуру продкаў. Шчадроўскай урачыстасці прысвечаны спецыяльны выпуск культурнага праекту тэлеканала «Пінск» «Палеская скарбонка». Шчодры вечар усім людзям на ўвесь вечар. Знаёмыя амаль усім славянам радкі сёння, як нідзе гучней, спяваюць у горадзе Іванова. Рэгіянальны фэст «Фальклор без межаў» знітаваў 4 краіны – Беларусь, Расію, Украіну і Польшу, каб разам адсвяткаваць шчодрык. І адсвяткаваць з асаблівым размахам у вялікай сяброўскай кампаніі. Сёлета ў райцэнтр з'ехалася каля 500 артыстаў, звыш за 20 творчых калектываў з чароўнымі песнямі, танцамі, жартамі і карагодамі. Сваім чароўным настроем шчадрэц ахапіў літаральна ўвесь горад. Гарадская плошча ў гэты вечар ператвараецца ў сапраўдны тэатр пад адкрытым небам. Яскравы і захапляльны, радасны, шчыры і, нягледзячы на мароз, цёплы. Вось яна, галоўная госця фестывалю. Без казы не абыходзіцца ні адні каляды, ні адзін шчодрык. Шчадроўскім забаўлянкам каля святочнай елкі папярэднічаў вялікі канцэрт, так званы форум міжнароднай творчасці. Щедрувати до тебе. З Новим роком дзвонить дзвін, сповіщає радість всім. На Різдво і на хрещення, Боже всім благословення. Пляши, пляши, вальсочок, каби був би муженьочок. Сустракае ўдзельнікаў імпрэзы выстава дэгустацыя шчодрых беларускіх прысмакаў. Мясцовы раённы цэнтр культуры і народных традыцый проста зіхацее ад гэтулькіх зорак, а нагода сур'ёзная. 10-гадовы юбілей рэгіянальнага фестывалю «Фальклор без межаў», які за час свайго існавання ўжо стаў брэндавым для палешукоў. Мы сегодня в очередной раз с вами убеждаемся в том, что для фольклора, для песни не существует границ. Не существует политических различных амбиций и притязаний. Несмотря на этот зал, я убеждаюсь в который раз, что он становится все более популярный и более желанный для наших гостей. Геаграфія штогод шырыцца, колькасць гасцей множыцца. Юбілейную ўрачыстасць арганізатары вырашылі правесці ў новым фармаце, прымеркаваць да старога Новага года, так званай шчадрухі. Раней фэст ладзілі на Вадохрышча.
хорошо очень, что этот старый Новый год собрал друзей, это все объединяет друзей, а фольклор – это душа народа, и мы очень рады, что это основа этнопедагогики, это воспитывает и толерантность, и уважение фольклор, и отношение к родственникам, к старшим. Святочная дзея адбываецца на стылізаванай пад палескую хату сцэне. У хаце гэтай вялікая сям'я гасцінна сустракае вясёлых шчадроўшчыкаў з розных куткоў славянскага свету, і ўвесь вечар не сціхаюць прывітальныя песні. Добрый вечер, пани господару. Мы ось приехали в город Иваново перший раз. А як кажуть, коли перший раз приедешь, тогда потребно, каб хозяевам дали яйцо, черные курицы. Ось мы и ждем. А ось кто вы-то такие? О, питание, а? Мы? Ага. Уражані самыя найлепшыя, Вельмі падабаецца ўсё, вельмі змястоўны фестываль, вельмі цудоўна праводзіцца. Здесь завязываются творческие связи. А коллектив один приедет, увидел здесь что-то интересное и приглашает к себе на свой фестиваль, для участия в своем концерте, в своем городе. Все с удовольствием едут, все с удовольствием общаются. Славянских народов одни и те же традиции. Мы также коледуем, ходим, щедруем, поем щедрики, ведрики, так же, как и в Беларуси и на Украине. То есть славянские народы, они имеют одну традиционную основу, потому что корни-то одни. Нравится отношение людей, нравятся их доброжелательные улыбки, такое радушие, с которым они принимают, творческие коллективы. Мы очень рады, что здесь присутствует Польша, Украина, белорусские коллективы, потому что творчество, оно объединяет нас, объединяет наши страны. А у Беларуси и у России столько много общего. И душа, и талантов столько много, народы такие наши красивые, талантливые, поющие, танцующие. Поэтому я так думаю, что нашей дружбы не будет никогда конца. Нам здесь очень нравится. Тут это очень красивая страна, очень гостеприимные люди, и мы рады тому, что приехали сюда.
такая атмосфера, такое ўсё цудоўнае, такое ўсё прыгожае, такія людзі, такія гледачы, просто для нас гэта вельмі цудоўная неспадзянка, вельмі прыгожа ўсё зроблена і нам вельмі падабаецца. І мы заўсёды рады прыехаць сюды на Беларусь, таму што заўсёды штось цікавае забачым. А ваши мерапрыемствы вельмі прыгожа прышыкованы. Мы гэта вельмі любім і нам гэта вельмі ўсё падабаецца. Яркие костюмы, всегда, то есть яркие впечатления, всегда оставляют какой-то отпечаток на душе, чтобы мы не забывали нашу культуру белорусскую. Новые знакомые, с другими коллективами знакомимся, набираемся опыта друг у друга. Пасля вялікага канцэрту з песнямі-шчадроўкамі артысты рушылі ў хаты жыхароў райцэнтра з тэатралізаванай праграмай абхода віншаванняў «Добры вечар, пане гаспадару». Аматарскі калектыў народнай песні «Джэрэла» Маневіцкага раённага дома культуры і этнагрупа «Дулібы» прыехалі з Украіны ў Іванова упершыню, але ў кожнай хаце іх успрымалі як родных. Я виконую танець кози. У нас такий обичай, наші колядники ходять з козою. Ми прославляємо Бога, щедруємо, колядуємо, посіваємо. Завтра будемо посівати, сьогодні колядуємо, щедруємо. З Новим роком та Різдвом Христовим щиро вас вітаєм! Щастя, радості, здоров'я щиро вам бажаєм! Щедрий вечір, добрий вечір! Ви прийміть від нас вітання! Всіх нас об'єднує, мені здається, любов до пісні, любов до цього мистецтва. Тому що які б пристрасті не вирували в нас зараз над Україною, родина завжди збиратиметься за столом, мати завжди буде колихати дитя і завжди буде звучати оця українська, білоруська, наші пісні. Хай ваші печалі зімнуть водою, нечимо й надалі вам щасливу долю. Нас підкупає оця теплота наших сусідів. І щирість, так. Я думаю, що на майбутнє ми будемо тут у гостях разом з іншими колективами, тому що в нас на Маневщині є багато цікавих колективів. Щоб студенти мали гроші на кіно й дівчат хороших, а жінки на манікюр і на одяг від кутюр. Щоб ви всі мали достойну зарплату на себе, сім'ю і хату, щоб в нас ціни не зростали, діти швидко підростали, і ми всі були здорові, як родичі гарбузові. Шчыра, весела, чароўна, ўражанні проста неверагодныя. Яскравыя, самыя светлыя і цёплыя ўражанні як мясцовых жыхароў, так і замежных артыстаў гавораць пра тое, што цудоўнае свята штогод аб'ядноўвае людзей, закаханых у народную творчасць, адкрытых і шчырых, якія нясуць праз жыццё як самае святое памяць пра культуру сваіх продкаў. Это успамін дзяцінства, па-першае. Па-другое, это твоя традыцыя.
на аднолькавая, што у нас, беларусаў, што украінцаў, і традыцыі, мовы, культуры, падобныя вельмі моцна. Можа, у свеце можа няма больш такіх блізкіх народаў, як нашы. Што можна сказаць пра сённяшні дзень? Вечны, дай Бог, каб нашы дзеці запомнілі яго так само, як памяталі мы, святкавалі са сваімі, скажем так, не толькі бацькамі, але дзядамі, каб у іх была эта пераемнасць, каб яны ўсё-такі ведалі, хто яны, адкуль, каб захавалі самі сябе. Веселые, заводные, глаза добрые. Нам очень приятно. Мы очень рады, что в нашем доме были такие люди. Мы им тоже желаем добра. Эта встреча не последняя. Дай Бог за год дождати, як кажуть в народе. Юбілейны фэст «Фальклор без межаў» у чарговы раз паказаў усю неверагодную магутнасць славянскіх традыцый, якія аб'ядноўваюць блізкія народы ў адну вялікую творчую сям'ю, што нясе ў сваёй душы, нібы светач полымя, сваю спадчыну.